Привітання, сябры, рады вітаць вас на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, дзе ў гэтыя нядзельныя, пякельныя, яшчэ па-сапраўднаму, па-летняму, але ўжо восеньскі дзень Крумкачы распачынаюць свой шлях у фінальным этапе чэмпіяната Беларусі па футболе ў другой лізе. Мы з вами у Магілёўскай вобласці, у гарадку Белынічы, дзе сёння мясцовая друдзь будзе прымаць футбольны клуб Крумкачы. Гэты матч для вас пракаментую я, Алексей Борисевич. І хацеў бы сказаць, што нехта будзе сёння маім напарнікам, але калі будзеце сёння чуць у эфіры Андрэя Кулініча, то рады вітаць і яго сёння. Сябры, стадыён, які мы сёння з вами наведваем, які вы бачыце на сваіх экранах, адкрываецца сёння урачыста пасля рэканструкцыі, вялікая колькасць людзей, што ў тым ліку можа паўплываць на якасць нашага з вами інтэрнэт-злучэння, таму калі будзе трошачку губляцца недзе карцінка, калі ласка, не крыўдуйце, будзем змагацца як можам з інтэрнэт-падлучэннем. І давайте ж разбірацца з тым, у якіх складах каманды сёння распачнуць гэты матч. Як мы бачым, апошнія падрыхтоўкі з боку аднаго і другого калектыву ўжо скончаныя, і літаральна праз хвіліну, я думаю, пачуем мы стартавы свісток, а пакуль давайте ўсё ж такі агучым, якіх складах каманды распачнуць гэты матч. У Крумкачоў сёння браму бароніць нумар 12 Кирилл Щербин, далей па складзе 4 Мирослав Тамкович, 5 Януш Ладуцька, капітан каманда, 7 Ілля Зайцу, 10 Владислав Морозик, 13 Евген Гардейчик, 18 Алексей Баранов, 23 Ростислав Серый, 77 Александр Варанович, 83 новичок Глеб Скрипник, 96 Микита Кухти. Головный тренер нашей команды Владимир. Запись не включается. Я не включал запись. Скрипник Глеб. И 96-й Кухтик. Номер 10 Пенеков Евгений. Номер 11 Звягов Владислав. Номер 14 Котусов Владимир. Номер 16 Кулішов Роман. Ось, друзі, сьогоднішній матч розпочинаємо в наступному складі. Браму обороняє номер 1 Євген Юшкевич, 4 Антон Воробйов, 9 Павел Демичик, 10 Євген Пенеков, 11 Владислав Звягов, 14 Владимир Котасов, 16 Роман Кулешов, 17 Максим Домбров, 19 капітан команди Олександр Кліщанок, 20 Владислав Лыско і 21 Георгій Марушкін. Головний тренер Сергій Пласкон. Думаю, знайоме прозвище давнішнім завзяторам, глядачам білоруського футболу. А тим часом друдь, яка виступає сьогодні у синьо-чорному комплекті форми, якраз таки виходить у свою першу в гэтым матчі атаку, але активний пресінг з боку Крумкачоў, і мяч друдь губляє ўжо. Мінська команда розпочинає свою атаку. І давайте нагадаю, знову ж ёсць пэўнае пытанне ўжо адразу на пачатку сустрэчы па тым судзействе, якое паказвае галоўны рэфері. А рэфері нам з вами, сябры, добра знаёмы. Гэта Дмітрый Маркаў з Магілёва. Яму сёння дапамагаюць таксама магілёвец Яўген Романаў і Алексей Ковалёў з Асіповічаў, рэзервовы арбітр Павел Афаневич з Магілёва і інспектор сённяшняга матча Геннадзь Звярок. Недарма кажу, што добра нам з вами знаёмы галоўны арбітр гэтага матча Дмітрый Маркаў. Ужо 5-ю сустрэчу Крумкачоў гісторыю ён абслугоўвае, калі нічога не блытаю я. Я работаю вообще. Я же не болельщик, я работаю. Дык вось, Дмітрый Маркаў, чым нам, сябры, знаёмы? Вядома, судзіў ён матчы Крумкачоў яшчэ ў 2020 годзе, але я думаю, больш вам у памяць вашу
Прыходзяць матчы, якія адбыліся ў сезоне 2022 і 2023 гадоў. Справа ў тым, што Дмітрий Маркаў абслугоўваў абодва фінальныя матчы крумкачоў у другой лізе. Памятаеце, вы, думаю, добра, нягледзячы на тое, што ўжо лічы там 3 гады мінула тыя матчы, гэта параза ад Нівы ў фінале 2-5. Менавіта яе абслугоўваў Дмітрий Маркаў, а таксама матч праз год супраць партызана, які на вялікі жаль скончыўся паразай у серыі пенальці. Але агулам варта адзначыць, што пры судзействе Дмітрия Маркова крумкачы ў асноўны час не прайграюць. Нешта мне падказвае, што і сёння можа гэтая традыцыя працягнуцца, але спадзяемся, што крумкачы сёння не толькі не прайграюць, але здолеюць здабыць перамогу. Всё, я думаю, для гэтага ёсць. Крумкачы, нагадаю, на другім радку скончылі свой мінскі дывізіён, прапусцілі наперад толькі РЦ РБДУ, які, в прынцыпе, здаецца, у другой лізе на галаву вышэй за ўсіх. Тым не менш, я думаю, іншыя каманды з гэтым гатовыя паспрачацца і паглядзім, як РЦ РБДУ будзе выступаць у плэй-офф. Дык вось, толькі РЦ прапусцілі крумкачы, занялі другі радок. Што тычыцца Друці, то гэтая каманда ў сваім дывізіёне заняла радок нумар 3, хаця варта адзначыць, што да перадапошняга тура каманда прэтэндавала на тое, каб перамагчы ў сваім дывізіёне, але вось параза ў перадапошнім туры ад горак, і менавіта гэты матч перакрэсліў шансы на перамогу Друці ў магілёўскім дывізіёне, і была яшчэ нічыя ў апошнім туры супраць Дняпра, і такім чынам каманда спусцілася з другога ажно на трэці радок, хаця, паўтаруся, да апошняга прэтэндавала на перамогу ў магілёўскім дывізіёне, таму не варта недаацэньваць нашага сённяшняга суперніка. Досыць канкурентны асяродак быў у дывізіёне, там жа і Горкі добра нам з вамі знаёмыя, і дубля магілёўскага Дніпра, пакуль была магчымасць у крумкачоў стварыць першую небяспеку ля брамы суперніка. Глеб Скрипнік вырываўся на аператыўны прастор, але трошку замоцная апынулася тая перадача, і Яўген Юшкевіч быў першым на мячы, і мяч гэты далёкім уводам пераводзіць на палову поля крумкачоў. Варанович з Марозікам, той на Тамковіча, класна выразае Міраслаў, і што серы? Пазіцыйна саступае ён у гэтай барацьбе, мікрадуэль не на карысць нашага футбаліста. Але ау, такі хутка разыгралі крумкачы, і Варанович рыхтуе сваю чарговую галевую, хацеў сказаць я падачу, але блакуюць гэты прастрэл нашага Александра, і ён жа рыхтуецца да таго, каб выканаць удар з кутніка, з кута поля. Менавіта Александр з'яўляецца штатным выканаўцам стандартных становішчаў крумкачоў у гэтым сезоне, асабліва калі на полі немає Сергея Казекі, Арсеня Старыкова, то тут быццам бы без варыянтаў. Ну што, чыю галаву ці можа некую іншую частку цела будзе шукаць Александр? Пытанне добрае, верхам ідзе гэтая падача, і маглі адкрываць лік ужо на першых хвілінах футбалісты крумкачоў. Здаецца, Алексей Баранаў наносіў гэты удар галавой. Ну, Лёшу як бы антропометрія дазваляе наносіць такія удары, але наўпрост па пазіцыі брамніка прыйшоўся гэты удар, і Яўген Юшкевіч яшчэ раз надзейна дзейнічае ў браме свайго клуба. Ну, сябры, зноў жа нагадваю, што глядзім гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. І па традыцыі заклікаю вас узаемадзейнічаць разам са мной у чаце гэтай трансляцыі, задаваць пытанні, дзяліцца ўражаннямі. Бачу, дзеліцеся вы ўжо сваімі меркаваннямі, просіце камеру трошку выжэй. Мы б хацелі, сябры, паверце, хацелі б хоць з дрона рабіць гэтую трансляцыю, але тэхнічныя ўмовы, якія маюцца на стадыёне, вось з імі мы і працуем. Няма. Вышка ёсць, але разлічана пад адну камеру, якую ўжо занялі прадстаўнікі Друці, таму мусім рабіць трошку з больш нізкай кропкі гэтую трансляцыю, але спяшаюся вас пераканаць у тым, што вышка тут, ну, можа, на метр вышэй за нашу камеру размяшчаецца, таму моцна лепшай карцінкі вы, калі што, не пабачыце. Хаця, зноў жа, кажу, можаце паспрабаваць звернуць, што адбываецца на YouTube-канале Друці. Можа быць, гэтая карцінка вам прыйдзецца больш даспадобы, я рэўнаваць не буду, а мы ж глядзім гэты матч на YouTube-канале Крумкачоў, як я вам і нагадаў. Па традыцыі, па трансляцыі вас чакае спасылка на Donation Alerts, дзе мы будзем вельмі рады вашым ахвяраванням у любой беларускай ці замежнай валюце. Злоты, даляры, ўсё, што заўгодна прымае Donation Alerts, наколькі ведаю я. Таму, сябры, не шкадуйце
і падтрымліваеце нас, можа быць, выйдзем на нейкі новы ўзровень у арганізацыі трансляцыі, бо вельмі часта гэта так трошку ў квест пераўтвараецца. І што, атака Друці атрымаецца ці не? Кірилл Щербін спакойна дзейнічае першым на мячы. Паспявае вярнуцца ён у браму, не атрымліваецца, да, у суперніка за шкірку, як кажуць, закінуць мяч Кіриллу, але атака вось намячаецца ў Друці. Зараз ужо пазіцыйна, ўжо не контратака, але тым не менш. Малом мячом валодаюць пакуль футбалісты ў сіне-чорнай форме. Наогул варта адзначыць, калі крумкачы 2014 году, то Друць, ну, гадоў так на 60 старэйшы. Вытокі гэтай каманды стаяць яшчэ ў 1954 годзе, калі не памыляюся я, то бок уяўляецца, з якім дасведчаным, так бы мовіць, па ўзросце супернікам гуляем сёння мы. І яшчэ адзін кутнік займелі крумкачы ў гэтай атацы. Александр Варанович кіруецца да броўкі поля, каб выканаць яшчэ адзін стандарт. Спадзяюся, гэты ўжо апынецца галявым, бо, нагадаю, папярэдні момант скончыўся якраз такі вельмі небяспечным стрэлам ад Алексея Баранова, і зноў жа Баранов у штрафную, там жа бачым і Януша Ладуцьку, і Евгена Гардзейчыка, все высокія на мячы, галоўнае накіраваць гэты мяч па адрасе, яшчэ адзін удар, і гэтым разам размінаецца мяч са створам брамы. Давайте адзначым, што за першыя 10 хвілін крумкачы ўжо, здаецца, ну, другую, ну, трэцюю ўжо, да, магчымасць для брамы суперніка мелі. Засталося ўжо гэта канвертаваць сябры колькасную гэтую перавагу у перавагу якасную. У нас сёння табло нават прысутнічае на стадыёне, таму хацелася пабачыць, як яго як мага хутчэй у справе, калі крумкачоўскі нолік зменіцца на адзінку, а там можа і на двойку, а пакуль Друць у атацы, і ёсць справа. Падтрымка ў выглядзе Владимира Котасова, але не атрымліваецца ў таго прайсці наша Александра Варановича, і Тамкович адбірае мяч у суперніка, парушаюць на ім правілы, і пакуль без жоўтай карткі абыходзіцца Дмітрий Маркаў. Вуснае папярэджанне, гэта ягоны максімум на дадзены момант. Спадзяёмся, што ў прынцыпе цягам матча прыкладна ў такім ключы будзе працягвацца гэты паядынак. Не пабачым мы звыш жорсткасці, нейкага грубага футбола у выкананні футбалістаў. Наогул такія, ну, досыць дыпламатычныя каманды сёння гуляюць. У сярэднім па паўтары жоўтыя карткі за матч атрымлівалі яны цягам гэтага рэгулярнага чэмпіянату, але варта, ну, не адзначыць тое, што вось чырвоных картак зашмат на рахунку супернікаў. У крумкачоў за 18 матчаў 3 чырвоныя, а ў Друці за свае 15 матчаў, калі не памыляюся я, ажно 4 выдалення. То бок, в прынцыпе, лічыце самы, кожны трэці матч у Друці здараецца выдалення. Можа, і сёння мы пабачым нешта такое, але буду шчырым, ну, не хацелася бачыць гэты лістапад нейкі на поле жоўты, чырвоны. Давайте абыдземся без гэтага, і на поле будуць панаваць белыя колеры крумкачоў, якім будуць дапамагаць у гэтым футбалісты Друці. Ну што, сябры, яшчэ адна атака крумкачоў намяшаецца правым флангам. Евген Гардзейчык эту атаку развівае на пару з Іллём Зайцевым. Замітусіўся мяч, і хто яго забярэ пад свой кантроль. Здаецца, наша каманда гэта будзе. Тамкович зноў пераводзіць на фланг левы, але трошку, можа быць, трэба было некалькі крокаў насустрач мячу зрабіць Александру Варановичу. Так саступае ён у гэтай мікрадуэлі і вымушаны парушыць правілы і стандарт у выкананні футбалістаў Друці мы зараз з вами пабачым. Ну што, першыя 10 хвілін не памятаю, яка была небяспека ля брамы крумкачоў. Рукой згуляў зараз Януш Ладуцька, але такая рука, ведаеце, можа, у рамках дазволенага была, і не фіксаваў парушэнне правіла ў гэтай сітуацыі Дмітрий Маркаў. І ўжо валоданне пераходзіць да нашай каманды, якая пераадолела сёння на ранкі, ў абед. Не блізка, але будзем шчырымі, не самы далёкі шлях да Белынічаў, да гэтага 10-тысячна цудоўнага гарадка ў Магілёўскай вобласці, у якога сёння пэўнае свята. Адкрываецца стадыён пасля рэканструкцыі. Ну, скажу шчыра, рэканструкцыя такая, мне здаецца, вельмі касметычная. Не на ўсе грошы, як кажуць. А пакуль назіраем за атакай нашай каманды. Расціслаў Серы прастрэльваў, але... Молодцы, хорошо. Але блакуюць ягоны прастрэл. І яшчэ адзін кутнік у выкананні крумкачоў, ці нават аут, я скажу шчыра. Адсюль трошку кепска бачу, здаецца, ўсё ж такі, да, кутнік будзе, да, ногой. Сабе мяч якраз такі выстаўляе пад удар сваёй шыкоўнай левай Александр Варанович. Ён і з кутніка можа класна падаць, і штрафны выканаць. Ну што, чыю галаву ён знойдзе гэтым разам?
здаецца, Алексея Баранова, але нават не Баранова, а кагосьці з футбалістаў Друці. Знайшоў гэты мяч, і Варанович, пакуль ведаеце, калі б лічылі мы з вами кіламетраж, то, напэўна, у Варановича пакуль быў бы самы вялікі кіламетраж, бо набегаўся ён з аднаго фланга на другі, падаючы гэтыя кутнікі, і я ўжо збіўся з падліку, але чацвёрты дакладна кутнік мы з вами будзем назіраць, можа ўжо і пяты. І будзем верыць, што вось гэта, як я люблю казаць, колькасная перавага канвертуецца ў перавагу якасную. Ужо все наши высокія прыстраляліся, а гэтым разам падача ідзе ў рукі Евгена Юшкевича, нумара першага брамніка Дроці. Ён, не губляючы ні секунды, я так разумею, на гэта сёння будзе разлік Друці, на такія далёкія закіды, якія менш уласцівыя нашай камандзе. Усё ж такі звыкліся бачыць, што праз кароткую перадачу, праз такі асэнсаваны выхад спрабуюць выйсці ў сваю атаку крумкачы. Не, Друць не цураецца менавіта праз такія далёкія ўводу мяча. Бей наперад, да, там што атрымаецца, можа быць, менавіта такі розыгрыш мяча найгравала гэта каманда цягам сезона. Скажу шчыра, не тое, каб шмат я бачыў у справе футбольны клуб Друць. Калі вам даводзілася больш назіраць за гэтай камандай, то, калі ласка, дзеліцеся ў каментарах, будзе цікава пачытаць ваше меркаванне. Зноў жа, зазірну у чат по трансляцыі, да, адзначаеце вы, што можа падлагіваць, трошку падтармажваць будзе трансляцыя. Ну, сапраўды, сябры, інтэрнэт, які быў вельмі добрым да пачатку матча. Бліжэй да матча падышло шмат людзей. Сёння ж свята ў горадзе, стадыён адкрываюць пасля рэканструкцыі. Вось, і колькасць людзей, она таксама адбілася на якасці нашага сігнала, таму працуем. З чым можам, на Баранове правілы парушаюць. Зноў, без папярэджання, можа быць, толькі ў вусным формаце. Абышлося ў нас з вами, пакуль Дмітрий Маркаў гарчычнікі ці карткі іншага колера не дастае. Зноў жа нагадаю, гэты рэфері яшчэ абслугоўваў матчы Крумкачова ажно ў 20-м годзе. Гэта была перамога над Воршай 4-0 і над Нафтанам 2-1. Ну, то бок, памятаеце, да, тыя матчы ў першай лізе, абодва на выездзе. Спадзяемся, што і сёння на выездзе крумкачы пакажуць свой характар, пакажуць, што не дарма пераадольвалі гэты шлях. А пра Маркава варта яшчэ сказаць трошку пазней, пакуль Марозік спрабуе адгуляцца з Варановичам, які вельмі высока дазваляе сабе падняцца. Януш Ладуцька мяч пад свой кантроль забірае, і сапраўды, як вы чуеце падказкі, адзін Януш, ёсць шанец у яго спакойна выйсці, да, на палову суперніка, можа праз перадачу, можа самому працягнуць гэты мяч. Ведаце, я як заўзятар Ліверпуля заўжды так цёпла прыгадваю Жоэля Маціпа, які мог добрыя 30, 40, 50 метраў гэты мяч працягнуць. Але ўжо не да таго, нашай камандзе абараняецца яна, і аут будзе выконваць Мялыніцкая каманда, якая, нагадаю, 3-й радок у сваім дывізіёне заняла, і трапіла яна, хацеў сказаць, аджеребілі. Ну як аджеребілі? Такое лёсаванне паўнавартаснага не было, проста федэрацыя размеркавала каманды па так пераважна, я так разумею, геаграфічным прынцыпе. Выглядае прыкладна так. І крумкачы разам з Друцю трапілі ў групу Г. Баранов прыгожа, ведаеце, эфектыўна, але неэфектна, на вялікі жаль, гуляе. І што, хто яшчэ з каманд складае нам кампанію ў гэтай групе? Гэта дублёры Торпеда Белаз, таксама маладзечна. І Полацк 2019 разам з Мёрамі, то бок дзве віцебскія каманды ў нас маюцца. І варта сказаць, што Крумкачоў чакае выезд у Віцебскую вобласць. Праўда, пазней Варанович адабараняўся упэўнена ў гэтай сітуацыі, але не забірае мяч пад кантроль наша каманда. Больш за тое, Марозік парушае правілы ў цэнтры поля, і патэнцыйна небяспечны стандарт можа атрымаць наша каманда. Я думаю, не будзе нічога выдумляць Друцю ў гэтай сітуацыі. Нас чакае такі класічны, добры, дакладны, трапны. Ну, мы ў гэта не верым з вами, але хутчэй за ўсё так яно будзе. Навес у штрафную, якую сёння абараняе Кірыл Шчэрбін. Сябры, прызнайцеся вы, ці чакалі вы пабачыць сёння Шчэрбіна ў стартавым складзе? Можа быць, вы, як і я, думалі, што ў старце выйдзе сёння Владзімір Бушма. Не давяряе Кірылу Шчэрбіну трэнерскі штаб. Нагадаю, Віталій Зігмантович гэты матч прапускае за свае чырвоныя карткі. Ну што, чыёй здабычай стане гэтая падача? Ну, прыкладна, нічыёй, сігналізуе
бакавы, што выходзіць мяч за межы поля, і Кирилл Щербін будзе тым, хто кранецца мяча у бліжэйшыя секунды, наколькі мяркую я. Дык вось скончу думку пра Зігмантовіча. Вы можете падумаць, што Вітальта прапускае гэты матч за чырвонай карткі, якую атрымаў у апошні матч, а гісторыя цягнецца з больш давніх часоў. Памятаеце вы выдаленне Віталя ў матчы супраць Бабоўні, калі быў выдалены яшчэ Алексей Хадневіч і Артём Варанковіч, дык вось якраз такі на гэты матч, які ўжо адбываецца пад эгідай Федэрацыі футбола, на яго менавіта распаўсюджваюцца гэтыя 3 чырвоныя карткі, якія атрымалі нашы футбалісты. Таму Зігмантовіч, як і Варанковіч і Хадневіч, сёння па-за заяўкаю. Тым не менш, будзем спадзявацца і верыць, што Кирилл Щербін, які вельмі добра правёў мінулы матч, скажу шчыра, не давялося мне яго паглядзець, але я так разумею, улічваючы, што Кирилла призналі найлепшым гульцом, Кириллу аддалі карону караля матча, прабачце за такую тавталогію, мусіць, неблага адгуляў Кирилл і заслужыў права сёння бараніць нашу браму, а пакуль дзеі адбываюцца ля брамы суперніка, адбіваецца друць і фіксуе парушэнне правил з боку Іллі Зайцева Дмітрий Маркаў. Давно не была наша каманда на палове суперніка, здаецца мне, ці можа час так хутка леціць, але пачуццё, што апошнія некалькі хвілін все ж таки пераважна праходзіла гульня на палове нашай каманды. Тым не менш, вось і крумкачы выходзяць у сваю контратаку. Куксік выходзіць пераможцам з гэтай дуэлі, высокі наш футбаліст, карыстаецца гэтай сваёй перавагай у росце, а пакуль парушаюць правілы на Ростиславе Серым, адным з найлепшых бамбардзіраў нашай каманды. Трошку пазней, я думаю, прыгадаем мы статыстыку, а пакуль Марозік з Варановічам. І вось гэта ўжо пахне жоўтай карткай, на маю асабістую думку, але пакуль абмяжоўваецца зноў жа вусным папярэджаннем Дмітрий Маркаў. Цікава мне, конечно, што матч з камандай Магілёўскай вобласці абслугоўваў магілёўскі суддзя. Тым не менш, спадзяемся, што не трэба мне нейкі шукаць тут змовы, ўсё такое. Хаця, калі казаць пра змовы, сёння на матчы прысутнічае добра вам вядомая асоба былога старшыні Федэрацыі футбола Владзіміра Базанова, якого мы ўсе так моцна любім. Ну што, Варановіч, адсюль, ведаеце, можна паспрабаваць і прыдумаць нешта арыгінальнае, можна і стрэліць, улічваючы такую невялікую сценку, але ж, все ж таки верхам кіруе мяч. І незразумела, што ў гэтай сітуацыі рабіў, здаецца, Ростислав Щеры. Хацеў навесіць, можа, на некага з партнёраў па камандзе, але апынулася такая закідушка ў рукі Яўгена Юшкевіча. Добра, мы ўжо вывучылі з вами брамніка суперніка, а я тым часам 20 хвілін у нас матча мінула, зазірну у чат по трансляцыі, пагляджу, што там адбываецца. Бачу, у трансляцыі у нас з'яўляецца яшчэ і Сергей Лынько. Ну, сябры, я думаю, для вас не стане навіною той факт, што Сергей пакінуў стан крумкачоў. Падзячыў ён заўзятарам адміністрацыі, партнёрам па камандзе. Душы, Саня! Але на фінальны этап мы крочым ужо без Сергея Лынько, які з'яўляецца адным з найлепшых бамбардзіраў крумкачоў і ў гэтым сезоне, і ў гісторыі, у прынцыпе, здаецца, 3-й радок Сергей займае ў спісе бамбардзіраў за ўсю гісторыю. 33 мячы, калі не падводзіць мяне памяць, на ягоным рахунку, але зноў жа, як пабачылі ў інстаграме Сергея, адкрыты для прапановаў ён, і, можа быць, пабачым яго ў складзе суперніка. А пакуль атакуе наша каманда, і Зайцу дае мячу выйсці за бакавы. Ну як дае? Змагаўся за тое, каб захаваць мяч у поле, але ўсё ж такі той гэтае поле пакідае, і аут не на карысць крумкачоў мы зараз з вами пабачым. Але вельмі рады бачыць мы ў гэтай трансляцыі Сергея. Піша ён, што Ростик заб'е Вангую. Ну што, букмекерская кантора Крумкачы і Ко можа прымаць ваши заявкі, стаўкі на то, заб'е сёння Серы ці не. Ведаеце, пакуль Серы забівае плюс-мінус у кожным трэцім матчы, здаецца, у Ростислава колькі? 7 мячоў, калі не памыляюся я. Зараз падгляджу ў свае канспекты, не ў канспекты Юрія Иосифовича Пунтуса, а ў свае ўласныя канспекты Алексея Барсевича, дзе пабачу, што на рахунку Серага 8 мячоў у 18 матчах, ну, плюс-мінус там кожны другі, атрымліваецца нават другі з паловай матч. Ростислав забівае, ёсць такая верагоднасць і сёння. Зычым яму, як і любому іншаму футбалісту нашай каманды, нават Кириллу Щербіну сёння адзначыцца голам ці нейкім іншым галявым дзеяннем у браму
Друзі, паўтайму у нас мінула, і варта адзначыць, што калі першая чвэрць гэтага тайма, нават траціна праходзіла пад все ж таки больш пад дыктоўку, пад кантролем Крумкачоў, то ў апошнія хвіліны гульня падраўнялася, і ёсць у нас парушэнне правілаў для штрафной суперніка і Зайцу. Карточки не было, такой же самый эпизод. А здесь сразу карточка. Да, Ілля Зайцу правілы парушае, атрымлівае за гэта гарчышнік. І, ну, сапраўды, я цалкам пагаджуся з маім сукаментатарам, што літаральна хвіліны 2 таму мы такое самае парушэнне бачылі на палове суперніка, прыкладна ў той жа самай кропцы, але там я прасіў рэфері выдаць жоўтую картку на адрас футбалістаў Друці, мы яе не пабачылі, а тут быццам бы я не ведаю, што, чаму і як, але жоўты колер запалены ў адрас Іллі Зайцу. Іллю трэба цяпер быць больш пільным, разумець, што жоўтая ў яго ёсць, і ніхто з ім, калі што, цырымоніцца не будзе. А мы назіраем пакуль стандарт для брамы Кірыла Щербіна. Тая ж самая кропка. І што, разраджаюць абстаноўку нашы футбалісты. Можа быць, і контратака атрымаецца. Глеб Скрипнік, але падалося мне, што падштурхнулі таго ў спіну, але без парушэння правілаў, на думку Дмітрія Маркова, абышлося ў гэтай сітуацыі. І Кірыл Щербін з бліжэйшым сваім гульцом, які быў Януш Ладуцька, разгуляў гэты мяч. Марозік праходзіць аднаго, другога, нават трэцяга мог прайсці. Я мог бы прайсці ў вас Марозік. Ну чисто в мяч сыграл. Второй ногой. А? Второй ногой. А, второй зацепил. Ну што, парушэнне правілаў з боку Януша Ладуцькі. І яшчэ адзін стандарт на нашай палове, за апошні ўжо 2 хвіліны другі стандарт будзем назіраць мы. Я думаю, паўтарэнне сцэнара пабачым і з вамі. Закід у штрафную нас чакае, так і ёсць. І што, першы на мячы, здаецца, наш футбаліст быў, выходзіць мяч за лінію поля, і Кутнік нас з вамі чакае. Ну што, раўняецца пакрысе статыстыка Кутніка ў гэтым матчы. Я думаю, 5 у Крумкачоў, можа быць і больш. І я ўжо пакрысе, так разумею, падбіраецца да гэтага паказніка. І бялынінская каманда, нікуды не спяшаюцца футбалісты, якія выступаюць сёння ў такіх колерах міланскага Інтера. Чорна-сіні камплект формы, класічны для Друці. Яшчэ адзін навес. Гэтым разам на галаву Яўгена Гардзейчыка, які вельмі ўпэўнена на Глеба Скрипніка накіроўвае гэты мяч. І што? І тут без парушэння правілаў абараняемся мы. Януш выбірае самую простую, але, напэўна, самую надзейную опцыю гэтай сітуацыі. І Кутнік нумар 4-5 ужо сапраўды і ў Друці нас з вамі. Второй. Та не, мне ўжо здаецца 3-й, 4-й. А, второй ногой. Ну што, закручвае, і Щербін! Ой, умница, молодец! І што, сябры, няма ўзяць брамы, я так трошку прызадумаўся, бо неяк пляскалі ў ладкі футбалісты Друці. Але ўсё ж такі не, мяч пакідае межы поля, але давайте адзначым, наколькі шыкоўна ў гэтай сітуацыі згуляў Кірыл Щербін. Можа быць, сумняваліся вы, я трошачку у Кірыле, ну я, можа быць, прызнаюся, не сорамна гэта сказаць, але у гэтым моманце, канешне, на ўсе 10-15 балаў з 10 згуляў Щербін. Вельмі непроста яму было зрабіць сейф у гэтай сітуацыі. І што, хто будзе першы на мячы? Щербін зноў гуляе на выхадзе, і парушэнне правіл з боку футбаліста Друці. І ёсць у нас парытэт па жоўтых картках. Спадзяюся, што ўсё ў парадку з нашым брамнікам, бо вельмі непрыемна выглядаў гэты кантакт з Паўлам Дзімітчыкам, але падымаецца з газона Кірыл, і зычым яму здароўя.
А Дмітрик, між тим, звичдосвідчений футболіст, скажу я вам, сябры, знову ж, коли рихтавалися до матча, читали ви, то варто адзначыць, што ў мінулым сезоне, так нават у першай палове гэтага сезона гуляў ён за ФСК «Энергетыка», дагэтуль у 21-м годзе нават колеры дзяржынскага Арсеналу ў першай лізе бараніў, а таксама ў 20-м выступаў за Шмяны, дзе таксама гуляў супраць Крумкачоў разам з Янушам Ладуцькам. І скажу вам больш, Дмітрик Крумкачам-то і забіваў у сезоне 2020 года. І ён не такі адзіны футболіст у складзе нашага сённяшняга суперніка, каму даводзілася адзначацца галамі, а пакуль Ростислав Серы выбягае на рандеву з брамнікам суперніка, але ёсць Не контролирует линию совсем. становішча па-за гульнёй у Ростислава. Да, гучна сёння на стадыёне, мушу трошку перакрыкваць гэтае асяроддзе я, і чуеце вы, што трошку ўжо на 28-й хвіліне першага тайма падсеў і мой голас, будзем яго трошку берагчы, ашчадна да яго ставіцца, таму, сябры, дапамагайце, залетайце ў чат трансляцыі, дзяліцеся вашымі ўражаннямі. Зайцаў выбівае, але не па адрасе, не па тым, дакладней, якім хацелася бы Іллю. І замітусіўся мяч ля штрафной нашай каманды, там все той же Дмітрик за гэты мяч змагаецца. Две дзесяткі у нас сышліся у каля дугі штрафной, і пераможцам выйшаў наш футболіст Уладзь Марозік. Варанович на Тамковича. Той на Марозіка вельмі высока сустракаюць нашу каманду футболісты у сіне-чорнай форме, і обрезаліся мы. И пропускаем на 29-й хвилине матча. Владислав Лыско отзначается голом. Владислав Лыско, найлепший бомбардир своей команды, на 29-й хвилине робіць лік 1-0. Ну давайте скажем, что тым цікавей нам з вами будзе назіраць за гэтым паядынкам, а памыліўся ў гэтай сітуацыі Януш Ладуцька. Любіць придумаць. Януш, ёсць за ім такое, на вялікі жаль. Вясёлы футболіст Януш, сумнага футболу ён не любіць і не паважае. Тым не менш, цікавей яшчэ, я думаю, нам з вами робіцца назіраць за гэтым матчам. Давайте будем шчырымі, давайте пригадаем тое, як крумкачы стартавалі. Ворота Крумкачей забил игрок под номером 20 Лыско Владислав. Да, чуеце вы абвестку дыктара па стадыёне, што Владислав Лыско адзначыўся голам. І давайте трошку скажем пра Владислава. Только не спешите. Лыско-то колеры друці бароніць сезона 2023, дагэтуль выступаў за горкі і ў рэгулярным чэмпіянаце адзначыўся 12 галамі ў 15 матчах. Ось ягоны 13-й гол у 16 матчах гэтага чэмпіянату. Спадзяёмся, большая лічба мы ў гэтым матчы ў выкананні Владислава Лыско ўжо і не пабачым, хаця зверніце увагу на табло, сябры, там па-ранейшаму 0-0, але будзем шчырымі, лік все ж таки ўжо не на карысць нашай каманды. Абяцаў я прыгадаць вам тое, як пачынала свой шлях наша каманда ў папярэднія гады, а пачынала яна свой шлях у фінальным этапе вельмі непроста, варта казаць пра гэта. Пакуль назіраем за атакай нашай каманды, Януш на Варановича, той у цэнтр на Тамковича, і трошку неўдала апрацоўвае гэты мяч Міраслаў, і рвецца наперад Дмітрик, але Мікіта Кухцік робіцца ўжо неперадольнай перашкодай на шляху Паўла Дмітрика, і у атаку крумкачы выходзяць. Баранаў разгуляў гэты мяч серым, але недакладна гуляюць нашы футболісты. Тым не менш працягваем мы гэту атаку. Тамкович у стенку адгуляўся з Марозікам, і з мячом пакуль Варанович, які навясную перадачу робіць наўпроста ў рукі Яўгена Юшкевіча.
Да, у нас на табло уже сябры зноў жа, калі звернеце ўвагу, лік 3-0 на карысць Крумкачоў, не на карысць Крумкачоў, на карысць Друці 4-0. Ну, я так разумею, стадыён новы, яшчэ трэба разабрацца, як карыстацца табло. 5-0 лік ужо на табло на карысць Друці. Ну, спадзяемся, што гэта не нейкім прароцтвам будзе, а просто спадарству трэба трошку навучыцца, як разбірацца, як вось працаваць з гэтымі кнопкамі на табло, і неўзабаве мы пабачым все ж таки 1-0, бо 5-0, я думаю, сёння ні пры якой гульні крумкачы не павінны заслужыць. Пакуль будзем шчырымі, гульня вельмі роўная, просто адна каманда лепш скарысталася сваімі магчымасцямі, і гэтая каманда называецца Друць. Так вось, прыгадаем, як пачынала каманда свой шлях у фінальным этапе ў мінулым сезоне. Параза ад Рагачоўскага Дніпра з лікам 0-2, вельмі непросты далейшы шлях нас чакаў, але крумкачы здолелі перагарнуць паразу ў першы матч і выйсці са свае групы. На вялікі жаль, далей поспех гэта развіць не атрымалася, тым не менш. У сезоне па-за мінулым, калі дэбютны быў сезон з гэтым фінальным этапам у другой лізе, мы гулялі таксама ў Магілёўскай вобласці, у Горках супраць аднайменнай каманды. Таксама не здолелі зазнаць перамогу, скончыўся той матч з лікам 1-1 з голам Сергея Лынько, калі не памыляюся я, і вельмі непросты старт і тады чакаў нашу каманду на фінальным этапе. Таму чакаць сёння простага матчу не даводзілася ні ў якім разе. І што, не закалупалі ўсё ж такі гэты мяч нашы футбалісты, быццам бы парушылі правілы на брамніку суперніка футбалісты мінскай каманды, але не бачу я, каб нешта звыш сур'ёзнае было. Директор. Прошу. Дзе ваш бэйбік? Ну што, нешта не ў парадку з Еўгенам Юшкевічам, можа спатрэбіцца яму дапамога. А куда он побежал? Дапамога доктара. Пакуль футбалісты ладзяць вадапой, бо сапраўды гарячае надвор'е. Такое добрае вераснёвае, думаю, градусы 23. Падглядзіце вы ў прагноз надвор'я, падкажыце мне, але па адчуваннях прыкладна столькі. Яшчэ і сонца такое вельмі пякельнае. Але будзем шчырым, па-сапраўднаму футбольнае надвор'е сёння. Трошку менш камфортна ў першым тайме выступаць Кірылу Шчэрбіну. Я здзіўлены, што ён, ведаеце, можа быць без брылька. Бачылі мы ўчора нашага Мацвея Сухаренко, які за дубль Мінска выступаў, гуляючы ў брыльку, ў кепцы. Шчэрбін сёння без брылька выступае. Спадзяюся, все добра бачыць Кірыл, пакуль мы бачылі сейф у ягоным выкананні, быццам бы сонца яму ў той сітуацыі не зашкодзіла. Аут на карысць Друці бачым мы з вами, але і нават аут неудала, не дакладна выконваюць футбалісты суперніка. Варановіч да апошняга змагаецца за гэты мяч, але выпускаюць яго за броўку. Футбалісты нашай каманды, і гэтым разам больш дакладны аут. Але Варановіч на флангу сваім, на флангу левым выціскае суперніка, тым не менш падача здараецца ў штрафную Крумкачоў. Зноў жа сонца не з'яўляецца перашкодай для Кірыла Шчэрбіна, забірае ён мяч надзейна і, не губляючы ні секунды, вяртае яго ў гэты матч. Ну што, Кухцік, Гардзейчык. Зноў жа не здраджваюць сабе футбалісты Крумкачоў, праз кароткую перадачу выходзяць у атаку яны, але сапраўды хуткасці гэтаму матчу не хапае. Трэба трошачку такі X2 уключаць, каб гублялі больш пазіцыі футбалісты суперніка, каб здараліся свабодныя зоны, на якія можна было б накіроўваць гэты мяч. Спрабуе якраз такі ўзвінціць гэты тэмп Александр Варановіч, але толькі аут на карысць нашай каманды, і Варановіч хутка вяртае мяч у гульню. Не даходзіць той да Расціслава Серага, і Варановіч 5-й, 10-й, 150 раз мусіць паўтарыць увод мяча за бакавой. Гэтым разам не наперад, а назад праз Януша Ладуцька. Ужо колькаснай большасцю, нават все 11 футбалістаў суперніка на сваёй палове поля. Табло у нас, конечно, працягвае весяліцца. Там дагэтуль лік 5-0, ну ладно. Цікава, што ж адбудзецца, калі крумкачы свой гол заб'юць. Гардзейчык на Баранова. Лёша можа сцягнуць дваіх-траіх на сябе.
гэтым ён і займаецца на Януша. Януш, не прыдумляй, калі ласка, прашу я цябе. Перапасовачка намячаецца ў іх на левым паўфлангу з Марозікам, той назад на Баранова. Лёша адзін, трэба быць акуратным, бо небяспечна можа быць у выпадку страты мяча. І ўжо Юшкевіч першы на мячы, не было для яго ніякіх звышзадачак, задачак з зорачкай, і нікуды ён спяшацца не будзе. Пакуль каманда перамагае, то быццам бы няма аніякага сэнсу хутка вяртаць мяч у гульню. Сябры, зазірнуў я ў чат па трансляцыі, можа будзе ў мяне для гэтага паўзы, бо адзначым не вельмі высокі тэмп у гэтага матча. Януш змагаецца з Дзімітчыкам, і хто ж выйдзе пераможцам з гэтай мікрадуэлі? Варта адзначыць, што гэтыя два футбалісты за Ашмяны гулялі, паразмаўлялі перад матчам, наколькі паспеў пабачыць я, знаёмыя яны. І выпускае мяч за лінію брамы Дзімітчык, і Шчербін будзе ўводзіць яго, і адрозненне ад свайго візаві Юшкевіча робіць гэта досыць хутка, бо разумее, каманда пакуль прайграе. Табло ў нас зусім, ведаеце, як бы так цэнзурна сказаць, перастала працаваць, абнулілася. Можа быць, перазагрузяць яго, Windows Vista штука такая. Зайцаў на флангу правым традыцыйна па пачатку гэтага матча, але пакуль адзначым, што больш актыўным з'яўляецца фланг Александра Варановича. Фланг Зайцаў у меншай ступені задзейнічаны, наколькі ў мяне склалася такое ўражанне. Калі маеце іншае, дзяліцеся ім у каментарах, у чаце пішыце пра гэта, будзем з вамі спрачацца, разбірацца. Гардзейчык пра Скрипніка гуляе. Зайцаў каго знойдзе, а знаходзіць нагу суперніка, і Кутнік нас з вамі зараз будзе чакаць. Судья скажет, что же он газонку сыграл, типа. Нет, так это вообще пенальти, по идее. Это же нарушение правил, это пенальти. Ну што, зазіраю я ў чат пад трансляцыі, бачу я тут каментары Крумкачы наперад, лучшы вратарь Крумкачы Кірил. Такія каментары ад вас бачу. Гардзейчык! Папярэчна ў нас з вамі, трэба дапрацягваць гэтую атаку другім тэмпам. І што, зноў Яўген, але гэтым разам не атрымалася нанесці ў яго акцэнтаваны ўдар. Ну, гэта мусіць максімальна блізкі да гола эпізод мы з вамі пабачылі. Толькі папярэчна ўратавала Друць ад таго, каб лік на табло, ну як на табло, хаця б на нашым электронным табло ў трансляцыі стаў бы роўным. А пакуль фіксуем, што на 40-й хвіліне матча лік па-ранейшаму застаецца 1-0 на карысць Друці. Досыць роўны першы тайм у нас з вамі атрымліваецца, я думаю, згодныя вы са мной. І бліжэй да перапынка разбярэмся з вамі, хто ж у складах каманд можа ўзмацніць гульню свае каманды. Хацелася б верыць у гэта, калі кажам пра нашых запасных, а там шмат новых імёнах. Да. Тамковіч з Янушам, той на Гардзейчыка. Справа ёсць хто там, Зайцаў. Ужо левы паўфланг включае наша каманда, ужо Александр Варанович, якого мы больш бачылі ў гульні ў першым тайме. Не фіксуе парушэнне правілаў, мяч у Крумкача, а тут што, на жоўтую ці не? Не, рана казаць пра лістапад у верасні, думаю пра гэта, я думаю, галоўны рэфері сённяшняга матчу. Нагадаю, гэта Дмітрый Маркаў, магілёўскі арбітр, які судзіць матч магілёўскай жа каманды. Сябры, не развіваем тэорыю змоваў, просто канстатуем факты. Варанович рыхтуе сваю чароўную левую. Галоўнае, каб і адрасаты былі гатовыя. Знайшоў ён галаву Гардзейчыка, але у Яўгена гэтым разам снаряд паляцеў нашмат вышэй за браму Юшкевіча, які, я думаю, плюс-мінус заўтра да гэтага мяча дабярэцца, каб вярнуць яго ў гульню. Да, зараз будзе выбіраць самае такое па фэншую месца ў свае штрафной, каб менавіта адтуль распачаць, можа быць, атаку ў свае каманды. Хаця для гэтага яшчэ трэба дакладна мяч накіраваць на палову суперніка. Ну што, ўжо добрых секунд 20 назіраем за гэтым уводам.
І Мікіта Кухцік першы на мячы выйграе гэту мікрадуэль. Наш абаронца высока згуляў Тамкович, высока і небяспечна, але не фіксуе парушэнне правіла. Марозік. І што аут, толькі аут. Пабачым мы з вами. Яўген Пінегаў мяч за бакавую накіроўвае. Дети ушли оттуда. Ну што, на падборы Яўген Гардзейчык. Нізам гэты раз на Глеба Скрипніка, калі не памыляюся я. 83-й нумар там быў. Намінальны абаронца, які сёння гуляе, ну, дакладна не ў абароне. Ну, я все Считай до 3, 2 уже было. Ну што, сябры, што ў нас там на гадзінніку? 44-я хвіліна стартавала. Давайте зноў жа скарыстаемся магчымасцю, пакуль ёсць пауза ў гулі. Прыгадаем, хто ж у Крумкачоў можа ўзмацніць гульню ў другім тайме. Ну, пра Владзіміра Бушму мы кажам у меншай ступені, як узмацнення. Да Кірыла Шчэрбіна пытанняў не маем, а вось Панцелей Іваненка, Даніла Гоцман, Уладзіслаў Далідовіч у тым ліку, Давуд Арібгаджыеў. Пазней пра гэта. Марозік з-пад ягонай нагі ўдала выбіваюць гэты мяч футбалісты Друці. Скончу я пра тых, хто можа ўзмацніць нашу каманду ў другім тайме. Гэта і Коцкі наміката, нумар 21, Ілля Рабешка, але гэта ўсё ж больш пра абарону. 44-й Яўген Буйні, 89-й Александр Ясевіч. Адказны быццам бы таксама за крэатыў павінен быць Александр Ясевіч. Наколькі разумею я, з інформам прыйшоў, 6 галоў за чэмпіянат настраляў. Александр у гэтай не самай моцнай камандзе нашага мінскага дывізіёна, таму можа быць і яго пабачым мы ў другім тайме. А значым, сёння няма на лаве запасных Арсеня Старікава, прыхварэў Сеня. На вялікі жаль, можа быць, ось ён сёння б спатрэбіўся б, каб за кошт нейкіх высокаінтэлектуальных, назовем так, іх дзеянняў пераадолець гэтую шчыльную і пільную абарону суперніка. А пакуль змагаемся тым складам, які ёсць. Януш Ладуцька. І падказвае яму Варановіч: паглядзі, Януш, калі ласка. Сапраўды, злева у досыць свабоднай пазіцыі быў Александр, таму недарма выказвае свае прэтэнзіі на адрес капітана. І на газоне апынуўся Ростислав Серый. И что, может быть... Можа не Серый, можа Скрипник тройку на форме побачу я, можа быць і Скрипник на газоне апынуўся, не так істотна гэта. Галоўнае то, што ёсць шанец на стандарт у нашай каманды, і можа быць апошняе, што мы побачым у першым тайме, будзе стандарт нашай каманды, таму можа быць варта вельмі адказна паставіцца да яго. Тамкович выконваў яго, давайте адзначым гэта. Хто забярэ падбор? У руку трапляе мяч футбалістам нашай каманды, і на вялікі жаль не атрымалася выціснуць максімум з гэтага моманту. Нормально. Каш не класс. Ну што, прагледзеў я трошку, не тое, што прагледзеў, яшчэ не паказваў, здаецца, рэзервовы, колькі будзе дададзенага да першага тайма. Бачу яго стабло, але не бачу, каб паказваў ён пра нейкі дададзены час. Можа быць, і ніколькі не будзе дададзена да першага тайму. Там Серый уключае пятую перадачу. Добра уключыўся Ростислав, але занадта вялікая фора была ў суперніка, каб выйсці пераможцам з гэтай мікрадуэлі. Тым не менш, на карысць нашай каманды Баранаў з Зайцевым разгулялі, Тамковича падключылі, зноў Зайцев, Тамкович, чарговая стеначка, і выпускае мяч за бакавую наша каманда. Не бачу я па-ранейшаму, каб нешта было дададзена да першага тайму. Так і ёсць. Першы тайм завершаецца без дададзенага часу. 45 хвілін роўна працягваўся гэты паядынак, і па выніках першага тайму лік 1-0 на карысць Друці. Владзіслаў Лыско, нагадаю, лік у гэтым матчы адкрыў. Тайм роўны, таму спадзяемся, што ў другім тайме каманда выправіць становішча і падраўняе лік, а можа і выйдзе наперад. А пакуль, сябры, адпачываем і пачуемся ў тайме другім.
Ну што, сябры, вяртаемся на другі тайм у Бялынічы, дзе мясцовая друзь прымае футбольны клуб Крумкачы. Гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Разам з вами гляджу сёння я, Алексей Барасевич. Па выніках першага тайму, на вялікі жаль, саступаем з лікам 0-1. Владислав Лыско адзначыўся адзіным голам у тайме першым. І пакуль саступаем, пакуль гульня роўная па выніках першага тайму, таму трэба ўключаць нейкія рэзервы нашай камандзе і раўняць лік на табло, бо гульня і так роўная, але вось на табло саступаем пакуль на вялікі жаль. Давайте разбірацца, у якіх складах каманды выйшлі на другі тайм. Замен я быццам бы і не бачыў. Можа быць, нешта прапусціў. Але ў складзе, да, нашай каманды бачу ўсе тых 11 футбалістаў, якія гэты матч распачыналі. Гэта 12-й нумар Кирилл Щербин, ён браму абараняе. Далей 4-й Мирослав Тамкович, 5-й Януш Ладуцька, ён сёння капітан, як і цягам усяго сезона. 7-й Ілля Зайцев, 10-й Владислав Морозик, 13-й Евген Гордейчик, 18-й Алексей Баранов, 23-й Ростислав Серый, 77-й Александр Варанович, 83-й Глеб Скрипник і 96-й номер Микита Кухцик, галоўны трэнер Владимир Бушма. І давайте хутенька са складам друзі разбірацца. Там таксама, здаецца, без замену, але калі што, падказвайце вы мне ў каментарах, бо глядзім гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Дык вось, друзь на другі тайм выйшла ў складзе наступным. Першы нумар брамнік Евген Юшкевич, далей 4-й Антон Воробьёў, 9-й Павел Демитчик, 10-й Евген Пенегаў, 11-й Владислав Звягаў, 14-й Владимир Котасаў, 16-й Роман Кулешоў, 17-й Максим Домброў, 19-й Александр Клещанок, капітан, 20-й Владислав Лыско, 21-й Георгий Марушкин. Галоўны трэнер Сергей Пласконны. Абараняюцца футбалісты друці. Я бачу у брыльку на другі тайм, у кепцы з'явіўся Евген Юшкевич. І што? Няма парушэння правіл у гэтай сітуацыі, няма сімуляцыі па меркаванні галоўнага. Такі гульнявы момант, забываемся на яго і працягваем гэты матч глядзець. Евген Юшкевич, які і так не вельмі спяшаўся ў тайме першым, зараз, мяркую, наогул забудзецца пра тое, што трэба мяч у гульню вяртаць. Тым не менш, все ж такі зрабіць гэта давядзецца далёкім стрэлам, як і у першым тайме. Тут, як бы, сябры, я думаю, вы не паспелі забыцца, што мы з вами назіралі хвілін 15 таму. Такі ж футбол назіраем мы на пачатку тайма другога. Ну што, мне здаецца, неўзабаве, калі матч будзе працягвацца ў такім жа самым ключы, як у тайме першым, то мусіць адрэагаваць на гэта трэнерскі штаб, які сёння складае Владимир Бушма і Константин Куімов. Тым не менш, паглядзім. Пантелей Іваненко сёння можа ўзмацніць нашу каманду. Даніла Гоцман, Владислав Далідович, Давуд Арибхаджеў, Коскіна Міката, Ілля Рабешка, Яўген Бунь і Александр Ясевич. А пакуль ўзмацняць гэты склад і не трэба, бо парушэнне, здалося мне, было на Глебе Скрипніку, але мяч за Крумкачамі, не дае свістка галоўны арбітр, якога я вам неўзабаве прадстаўлю, Ростислав Серы. Вырашыў стрэліць адразу, хутчэй гэта быў прастрэл, чым стрэл па браме, тым не менш заблакаваў. Стадыёна трошку не разлічылі, да, і вылятае электрычнасць на стадыёне, калі з табло нейкія чарадзействы магіі адбываюць, робяць, то не вытрымлівае, да, напругі такой мясцовая электрасістэма. А Варанович гэтым разам знаходзіць ужо Ростислава Серага, але ў таго не вельмі прыцэльны стрэл атрымаўся. Але тым не менш, адзін у графу ўдары нашай камандзе можам дадаць, хаця мы ўжо чакаем адзінку трошку ў іншай графе, у графе забітых мячоў. Да, нагадаю, што сённяшнюю сустрэчу прапускае у нас і Алексей Хадневич, і Артём Варанкович, усё гэта футбалісты групы атакі, якіх зараз можа быць троху і не хапае, і Віталій Зыгмантович праз дыскваліфікацыю гэты матч таксама прапускае. Януш Ладуцька, Януш, не прыдумляй, калі ласка, як сталася гэта ў тайме першым. Зайцаў перахапіў, але тут жа сам аддаў. Не Варанович, Скрипник, гэта быў, замітусіўся мяч. Вось цяпер сапраўды Скрипник з Баранавым, той на Тамковича аднаго прайшоў, але далёка ад сябе мяч адпусціў. І што, Щербин паспявае першым на мяч Кирилл і не дае магчымасці Паўлу Демитчику падвоіць перавагу ў ліку. Баранова зачапілі, але без парушэння правілаў па меркаванні галоўнага арбітра, якім сёння з'яўляецца Дмітрий Маркаў з Магілёва.
Яму дапамагаюць хто даведаемся ў паўзе, бо атака Друці без парушэння правіл гэта атака завяршаецца. Евген Романов і Алексей Ковалёв гэта памочнікі галоўнага, рэзервовы сёння Павел Афанасьевич і інспектор, хто б вы думалі, Геннадзь Звярок. Вось такая судзейская бригада на сённяшні паядынак выпісана. Нагадваю я ўжо ў першым тайме, што Марка ў пятую сустрэчу Крумкачоў абслугоўвае. Дзяліцеся зноў жа ўражаннямі, як вам судзейства ў першым тайме. Быццам бы нічога крытычнага, невялікія пытанні меліся ў нас да арбітра, але каб сказаць, што яны былі лёсавырашальнымі, ну не скажаш. Гардзейчык з Баранавым, фланг левы ў выкананні Александра Варановича. Але губляюць там мяч нашыя футбалісты. Больш актыўна неяк яны так імкнуцца падвысіць тэмп, але вось падвышэнне хуткасці, яно уплывае і на якасць той гульні, якую паказвае каманда. Скрипнік. Марозік уключаецца, каб запрэсінгаваць Юшкевіча, тым не менш надзейна гуляе той і выбівае мяч наперад. Ну што, а пра Друць варта сказаць, сябры, што апошнія 2 гады каманда трэці радок у сваім дывізіёне займае, двойчы бронзавы прызёр, і вось у сезоне 23 і ў сезоне 24 каманда забірала кубак Магілёўскай вобласці, то бок, ну, тытулаваная па мерках Магілёўшчыны каманда, але у сезоне гэтым яна саступіла у фінальным матчы за кубак невест Чавусаў з лікам 0-1 і не здолела такі хет-трык на адрэзку ў 3 гады зрабіць з кубкаў Магілёўскай вобласці. Тым не менш, каманда, якая рэгулярна змагаецца за самыя высокія пазіцыі, як і Крумкачы. Баранаў на Марозіка, той не ў тым кірунку, напэўна, гэты мяч апрацоўвае, якім хацелася б нам з вами. Міраслаў Тамковіч, далёкі стрэл. Мяч зноў ужо замітусіўся ў нагах футбалістаў абедзвюх камандаў і, здаецца, ўсё ж такі вынесуць яго футбалісты Друць, але недалёка. Падбірае яго наша каманда, там той жа Тамковіч. Ладучка на Гардзейчыка, справа Зайцаў. Ёсць, але абірае трошку іншую опцыю Гардзейчык, всё з тым жа партнёрам па цэнтры абароны. Марозік налева, там Варанович будзе грузіць нізам! І 2 футбалісты з тройкамі на канцы, 23 і 83 серый Скрипнік маглі завяршыць гэты прастрэл выніковымі дзеяннямі, але трошку размінуліся з мячом. Ну што ж, самы небяспечны момант другога тайма, напэўна, адзначым гэта. А ў тайме гэтым мы ўжо згулялі хвілін 8. Дзе Камароў, пытаюць у нас у каментарах. В армии? Камароў, здаецца, да, у нас пакуль не дапаможа нашай камандзе. Разлічваем на тых, хто сёння ў полі. Зайцаву не атрымалася прайсці суперніка, і трэба разабрацца нашым абаронцам у гэтай сітуацыі і не дапусціць контратакі суперніка. Закруціўся там у цэнтры поля, здаецца, Куляшоў, да, 16-й нумар гэта быў. Скрипнік выпускае, на вялікі жаль. Кухцік супраць 19-го нумара Клішченка. І што, без пенальці ў гэтай сітуацыі, все як бы лагічна. Толькі кутнікам. Ну да, отдай здесь, не старайся оставить киданьки. І што, замена нас чакае, сабры ў складзе Крумкачоў. Далідович, я бачу, на полі з'явіцца замест Ростислава Серага, і будзе замена і ў складзе нашага суперніка Іван Груша. Таксама добра знаёмы нам з вами футбаліст па выступленнях за мінская Торпеда, які нават двойчы забіваў Крумкачам у сезоне, здаецца, 23-го года. Былі часы, калі Торпеда здольвала перамагаць Крумкачы, потым гэты часы паспяхова скончыліся, а скончылася б на тым і Торпеда Андрея Салангіна, да, шэдэўральная каманда, па якой мы моцна сумуем. Ну што, у паўзе адбудзецца гэтая замена, а пакуль працягваем у тых жа складах. І была магчымасць у Друці падвоіць лік на табло, і вось дазвол на замену.
Далідович замест Серага. Я вам ужо папярэдне агучыў гэту замену, і двойная замена будзе ў складзе сіне-чорных. Сёння менавіта ў такіх колерах выступае Друдзь. Але гэтая замена мусіць адбудзецца ўжо ў наступнай паўзе, пакуль не магу разабрацца з гэтым я. Ці ўсё ж такі ўсе замены адбудуцца ў адзін заход. Не так істотна гэта, адзначым, што, в прынцыпе, па пазіцыі замена. Далідовіча мы таксама назіралі на флангу нашай атакі, і менавіта па пазіцыі ён мяняе Расціслава Серага. Далідович в цэнтры і Серы в цэнтры. Ну, паглядзім, да. Все ж таки замена ў складзе Друці адбылася. Две замены, да. Я думаю, дыктар по стадыёне падкажа нам з вами, бо супраць сонца трошку так складана вычапіць, хто ж поле пакінуў. Не так важна, я думаю, гэта вам і мне. Важней тое, ці атрымаецца ў Далідовіча вынікова ўвайсці гэты матч. Ён пакуль разам з Марозікам баражыруе ў нападзенні нашай каманды. Што, Гардзеич перамагае ў этой мікрадуэлі, але не атрымліваецца забраць мяч пад кантроль нашай камандзе. І Гардзеич працягвае да апошняга і выціскае, забірае пад свой кантроль мяч Яўген Скрипнік. З Баранавым, зноў Скрипнік. І безадрасна гэтым разам. В прынцыпе, пакуль такіх пылённых дзеянняў ад Глеба Скрипніка назіраю вельмі мала. Шчыра кажучы, хачу памыляцца я. Варанович таксама дакладнасцю не адзначаецца, тым не менш аут у нашай каманды. У команды Крумкачи Баранов. произошла замена. Вместо Серого Ростислава под номером 23 в игру вступил Далидович Владислав, номер 17. У команды Друдзь вместо игроков под номером 9 и 10 Демидченко Павла и Пенегова Евгения в игру вступили игроки под номером 77 Груша Иван и 88 Антоничев Вячеслав. Ну, сябры, я думаю, пачулі вы, тым не менш паўтару за дыктарам па стадыёне. Павел Дзімічык, 9, Яўген Пенегаў, номер 10 гульню пакінулі. Іван Груша, номер 77, і Вячеслав Антоніча ў гэтую гульню ў складзе Друці уступілі. А пакуль маўчаў я, у атаку спрабавала гуляць наша каманда, але пэўнай небяспекай гэта, на вялікі жаль, не скончылася. Захоўваем кантроль над мячом, але большым гэта пакуль не пахне. Баранаў знаходзіць Зайцева. Той на Далідовіча. І што? Выпускае мяч Владислав. Можа быць, трошку перацягнуў ён з тым момантам, калі варта было ці стрэліць, ці аддаць перадачу. Тым не менш, кутнік будзем назіраць мы. Що той же Александр Варанович рыхтуецца да ўвода мяча ў гульню, а Юшкевіч спрабуе з партнёрамі дамовіцца, дзе ж і каму якія пазіцыі трэба займаць. Будуць убегаць пад гэту падачу нашыя футбалісты. І што, Баранаў? Далідович! Серія удараў, якая канчаецца яшчэ адным кутнікам. Ну, вось ужо па-сапраўднаму запахла палёным такім, да? Варанович вельмі так кемліва падыходзіць да установкі гэтага мяча. Адчуваю, што ягоная падача можа шмат чаго вырашыць. Вынас мяча. 83-й Скрипнік другім тэмпам заряджае, але нават у штрафную гэты мяч не трапляе. Сябры, не зайздрочу я інспектару сённяшняга матча. Падлічваць колькасць заўзятараў сёння будзе вельмі непроста. Іх вельмі багата, яны не абмяжоўваюцца трыбунамі, яны па ўсім перыметры поля, як бачыце вы. Некаторыя так разумнейшыя абралі месца ў ценьку, зайздрочу ім я трошку, а Крумкачы тым часам сваю атаку працягваюць, сваю лінію працягваюць гнуць у другім тайме.
Знову Скрипник і ну простой ситуації. Глеб, видай ти передачку. Зайцев яе чекає. Все нормально, идет. Заяц, Женя! Зайцев со Скрипником. Баранов, Леша у штрафной. І що? Виносять уже наперед, не думаючи про те, куди якоби далі. Від своєї штрафної футболісти Друці. Треба скористатися гэтым імпульсом, покуль підпритиснули ми команду суперника. Покуль не думає вона про те, що і атаки є у ейним арсеналі. Зайцев, фланг правый у нас з вами. Скрипник класно видає на Баранова. Леша один буде стягувати на себе. Не стягивай, не поспел, бо Скрипника вертає у гэтую гульню. Разводить той руки, кому отдать передачу и отдає супернику, 88-му номеру. Свеженькому Вячеславу Антоничеву, який не так давно у паузі з'явився на полі. З м'ячом Крумкачы. Лёш Баранов здалёк можа прыкласціся гэты футболіст, як і Ілля Зайцев. Пад левую пераклаў Зайцев, але куды закидываў ён зараз, незразумела. Гардейчик з Ладуцьком. 18-м темпом развиваюць гэту атаку наши футболисты. Зайцев захоўвае мяч у полі. Классно, вельмі самоотдано. Давайте адзначым. Сцяліўся тут Глеб Скрипник, але тым не менш контратака намячаецца на нашай палове поля, але для гэтага трэба было аддаць дакладную перадачу. Як апынулася, гэтая місія невыканальная для Друці у гэтай сітуацыі. І працягваем мы кантраляваць мяч у другім тайме. Спадзяемся, што час нашага гола ўжо не за гарамі. Баранович на Тамковича, той под прессингом, але на Баранова. Зайцев, можно грузить, можно бить. Ёсть, няма кому замыкать. Скрипник не добирается до гэтага мяча. Януш, аккуратненько, не обрезайся. Леша мяч подбирал, але... И запальва, як ви чуєте, становище па-за гульнёй бакавы. Зайцев у становішчы па-за гульнёй апынуўся. Да, сябры, такі футбол каментаваць нашмат цікавей. Подрос, подвысіўся тэмп. Пакуль на газоне у нас апынуўся Владислав Звягаў, але і той падымаецца з газона. Звягава мы таксама добра з вами ведаем, па тым жа мінскім Торпеда, футболіст, які паспеў выступіць і ў складзе Слоніма 2014, і, здаецца, за ФСК «Энергетик», калі не памыляюся, а зараз бароніць колеры бялынінскай каманды, і Юшкевіч уводзіць мяч ад свае брамы далёка на палову нашай каманды. Кухцік перамагае ў гэтай дуэлі, але вось Зайцев за мяч не зачапіўся, хаця адзначым, не проста яму гэта было зрабіць, і 3 семёрачкі сышліся на тым кавалку поля, і парушэнне на Зайцеве не фіксуе, а вось парушэнне Зайцева, ну, гэта мы любім. Ну што, стандарт для штрафной нашай каманды. Владислав Лыско, аўтар адзінага пакуль гола ў гэтым матчы, паспрабуе падвоіць перавагу свае каманды. Пазіцыя вельмі перспектыўная для таго, і каб стрэліць у тэорыі, як мне здаецца, можна закруціць па такім надвор'і не вельмі прыемным для брамніка, але можна і падачу выканаць, а можа і нейкі арыгінальны розыгрыш. І Зайцев, які штрафны гэты зарабіў, ён жа і прыняў на сябе удар Лыско і толькі аут. Але звярніце увагу на тое, наколькі не спяшаюцца футбалісты Друці. Я думаю, прыкладна пад ноч да мяча яны дойдуць сёння, каб выканаць лот мяча за бакавой. Да мяча кіруецца Георгій Марушкін, 24-гадовы футбаліст. І добрыя 20-30 секунд каманда суперніка выйграла на гэтым ауце. Ну куды ж без футбольных хітрыкаў. Яшчэ адзін аут на карысць каманды з Бялынічаў. Все той же Марушкин. І што? Трэба абараняцца, бо мяч у штрафной нашай каманды, і яшчэ адна магчымасць будзе у
Друзі, атрымалася ў этой каманды трошку перавесці апошнія хвіліны полторы мяч на палову нашай каманды. Трэба, друзі, аддышацца, вось гэтая магчымасць перавесці дух. Тым не менш верым, што ўжо ў гэтай сітуацыі падчас выканання кутніка можа быць контратаку арганізуе наша каманда. Хто там наперадзе пайшоў за мяч чапляцца? Здаецца, Глеб Скрипнік. Але да яго мяч не даходзіць у гэтай сітуацыі. Друзь працягвае сваю атаку, і Скрипнік будзе навязваць. Паказваць, які ціск можа аказваць на суперніка. І што, Януш Ладучка? Кутнік зарабілі футбалісты Друці. Януш ужо разумее, што часу з кожнай хвіліны ўсё меней і меней, і трэба дапамагчы суперніку хаця б тым, што ўстанавіць мяч на патрэбнай кропцы поля для выканання яшчэ аднаго кутніка. Владислав Луцко кіруецца да гэтага мяча. Мы ўжо бачылі цягам другого тайма, што ён быццам бы штатны выканаўца стандартных становішчаў для сваёй каманды, праваногі футбаліст, які будзе шукаць галаву ці нейкую іншую частку цела сваіх партнёраў. Скрипнік напружвае, і ёсць шанец на контратаку. Хто там на флангу левым апынуўся? Здаецца, все той жа Скрипнік вырязае на Морозіка. Уладзь на Бэру, і мусіць Юшкевіч будзе першым на мячы. Так і ёсць. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вось настолькі доўга будзе трымаць мяч брамнік суперніка. Яго ў гэтым вінаваціць я не магу. Ладучка перахапіла мяч ужо наша каманда, але ненадоўга. Що ў лепшых традыцыях другой лігі мяч надоўга не затрымліваецца пад кантролем ніводнай з каманд, на вялікі жаль, як бы нам гэтага не хацелася. І што, Варанович пазнаю яго па запраўленай футболцы ў шорты. Гэта адрознівае нашага маладога крайняга абаронцу, які найлепшым асістэнтам каманды ў сезоне з'яўляецца. Ну давайте падпрыціснем гэтую Друць. Хацелася б менавіта гэта мне пабачыць. Баранаў змагаецца Лёша і навязваюць сваю гульню, вымушаюць саперніка памыляцца нашы футбалісты, але не карыстаемся мы гэтай памылкай. Аут. Нас з вами чакае сябры. Зазірну зноў жа ў трансляцыю, пагляджу, што там. 69-я хвіліна у нас стартавала, трошку больш за 20 хвілін нам назіраць гэты матч. 70-я хвіліна стартуе. Гляджу у каментары пад трансляцыяй. Ёсць там шмат цікавага, нават не паспяваю ўсё вычытваць. Быццам бы і гульня не дае мне такой магчымасці. Можна толькі гэтаму радавацца. Тамковіч з Янушам. Варанович захоўвае мяч пад кантролем, але становішча па-за гульнёй запальвае арбітр. Бачу я, што вы пішце, што ў нападзенні не хапае Сергея. 89, я так разумею, размова пра Сергея Лынько ідзе тут відавочна. Бачым і Якімцова Сергея ў трансляцыі. Да, сходка былых нашых футбалістаў, абодвух Сергеяў, абодвух нападніках у каментарах намячаецца. Але важней тыя, хто на полі. Сябры хай не крыўдуюць на мяне абодва Сергея. Ян Камароў, які таксама, я бачу, у каментарах па трансляцыі з'яўляецца. Нас між тым досыць шмат, ужо пад 90 чалавек глядзіць наш эфір. Я думаю, калі лік будзе заставацца такім, то і пад сотню, а можа і сотню праб'ем. Мы Лёша Баранаў да апошняга змагаўся за гэты мяч, і па выніку мяч на карысць свае каманды наши футболисты забрали. Скрипник рвется ў штрафную, таго ў спину падштурхнули. Ну, мне здаецца, у рамках правілаў быў гэты штуршок. Тым не менш, можете паспрачацца вы са мной, а Скрипник вельмі настойліва выпрошваў
Пенальти у судді, разводзіў рукі ў бокі, але, здаецца, лепш трымацца на нагах да апошняга Глебу і змагацца за кожны шанец, якіх не так можа быць і шмат у апошнія хвіліны ў нашых футбалістаў. Баранаў, ёсць справа Зайцаў, але праз цэнтр, праз Скрипніка, і вось Зайцева падключаем. Той у нікуды аддае гэтую перадачу, хаця быў у тым кавалку поля Владислава, але я не ведаю, што яму трэба было зрабіць, каб сустрэцца з гэтым мячом, можа быць, так выкінуцца наперад у стылі Робіна Ван Персі, як галавой пад гэты мяч падстроіцца. Тым не менш не зрабіў гэта Улад. У нас што, замена будзе? Да, яшчэ адна замена ў складзе Друці. Кто? 11 номер. Ну што ж, 11 нумар поля пакідае. Гэта у нас Уладзіслаў Звягаў. І замест яго на полі з'явіўся футбаліст пад нумарам 72, гэта Александр Пласконны. Да, такая сімвалічная фамілія для бялынічаў. Тут і галоўны трэнер Сергей Пласконны, бацька Паўла Пласкона. Я думаю, памятаеце вы гэтага футбаліста, абаронцу зборнай Беларусі. У тым ліку абаронца Крумкачоў у сезоне 2018, я, здаецца, учора глядзеў, ну ладно, не так важна гэта, ну гадоў 5-7 таму, пераправеру я. У 20-м годзе нават 6 матчаў за НФК правёў Павел Пласконны, ну то бок таксама не далёкі нам чалавек. Што сімвалічна, адгуляў тыя 6 матчаў і кар'еру сваю у вялікім футболе ўжо скончыў Павел, то бок крумкачы сталі апошняй старонкай у ягонай доўгай, насычанай і багатай біяграфіі, у якой быў і легіянерскі досвед у Грэцыі. У Расіі, здаецца, пагуляў ён, але гэта не так цікава. Ну што, У команды «Друзь» произошла замена. Вместо Звягова Владислава под номером 11 в игру вступил игрок под номером 72 Пласконный Александр. Да, пацвердзіў дыктар па стадыёне маю тэорыю пра тую замену, якая адбылася, а тым часам была закідушка ў штрафную. Яшчэ адна! Зайцаў! І правярае брамніка сетку, але не з таго боку, з якога нам з вами хацелася. Трошку не хапіла Іллю ў гэтай сітуацыі. Адзначым гэта як яшчэ адзін небяспечны момант, але на вялікі жаль, гэта не тое, за што даюць балы на табло. Ну што, Ішкевічу ўжо можна, я так думаю, трошку вусна некае папярэджанне хаця б выдаць галоўнаму арбітру, каб трошку хутчэй вяртаў мяч у гульню. І вось неўдала, недакладна ўводзіць ён мяч у гэты матч. І крумкачы атрымліваюць права на аут, а гэта сведчыць аб тым, што яшчэ адну атаку будзем чакаць ад нашай каманды. Марозік знайдзі ўладзь адресата, знаходзіць Варановіча. Той прытрымаў гэты мяч трошку. Што? Дзе ён на гул, здаецца, за бакавую выходзіць. Яшчэ адзін аут на чыю карысць? На нашу. Працягваем валодаць мячом. Працягваем напружваць абарону суперніка, але робім гэта пакуль не вельмі актыўна. І яшчэ адна замена чакае нас у паўзе, гэтым разам у складзе крумкачоў. Не бачу я адсюль, хто з'явіцца, можа быць і Пансілей Ваненка, я не ведаю, ну наўрад ці. Складана мне, ведаеце, вычленіць з той броўкі футбаліста, можа нехта з новенькіх, а вось і замена. Александр Ясевич, нумар 89, замест Владислава Марозіка выйдзе. Ну, разважаў я, здаецца, агучваючы вам лаву запасных нашай каманды, што Ясевич гэта той футбаліст, які, в прынцыпе, можа выйсці на поле. Футбаліст адказны за крэатыў. За інформу ён за чэмпіянат настраляў 6 мячоў 18 матчаў, што неблагая статыстыка для такой каманды Баранаў. Як класна выдае на Скрипніка, а той трошку, здаецца, заблытаўся ў нагах і выпускае мяч за лінію брамы. Да, Скрипнік
Не ведаю. Крумкачи произошла замена. Вместо игрока под номером 10 Морозик Владислава в игру вступил игрок под номер 89 Ясевич Александр. Да, скрипник, я не веду, по моему власному меркаванні трошку ўжо выпадае цягам гэтага матчу з гульні, выпраўляецца сябры мяне, часам, калі, конечно, каментую, што меркаванне адрозніваецца ад вашага, калі просто назіраеш за матчам, але ў мяне такое інтуітыўнае пачуццё ёсць. Што, абараняемся мы, Гардзейчык у падкаце, выкшталцона просто узорна гуляе Женя, але вось далей не атрымалася развіць гэты свой лакальны поспех, і пакуль мяч вылятае на незасаджанае пакуль бульбае поле за брамаю нашай каманды. Пра гэта і казаў я, пра то, што дзіўна выглядае стадыён пасля рэканструкцыі, недобраўпарадкаваны ён да канца, абсалютна вельмі сыры ён для таго, каб было яго адчыняць для наведвальнікаў, як мне здаецца, тым не менш такое рашэнне прынялі мясцовыя ўлады. Ну што ж, як ёсць, добра, што сёння гуляем у Белынічах, бо каманда свае матчы цягам чэмпіяната праводзіла і ў Магілёве, і ў тым ліку ў Шклове апошнія матчы згуляла Друдзь. Што, яшчэ адзін стандарт у выкананні футбалістаў у сіне-чорнай форме, пералятае мяч усіх па выніку і выходзіць за бакавую, але на карысць не нашай каманды. Мне здавалася, што ўсё ж такі ад чорна-сініх мяч за гэтую лінію вылятаў, тым не менш палярнага іншага са мной меркавання, бакавы арбітр, і будзе далёкі такі ў стылі Рорі Дэлапа, напэўна, у кіту штрафную, але да Рорі Дэлапа там вельмі далёка было. Гардзейчык прыгожа гуляе, ёсць шанец на хуткую. Зайцаў застаецца, не застаецца мяч у полі, Ілля вельмі хутка імкнецца згуляць са скрипнікам. Гардзейчык перавісеў суперніка. Желтая, конечно. Без жоўтай абыходзіцца ў гэтай сітуацыі Дмітрый Маркаў, і нас все больше і больше. 97, ўжо лічы сотня добра нас назірае, сябры, я думаю, толькі будзе большаць колькасць гледачоў з кожнай хвілінай, і становішча па-за гульнёй запальвае бакавы. Только что-то изменит. Да, незручна назіраць за гэтым матчам і бакавым. Бачу, я так яны дапамагаюць сабе ручкаю, хаваючы вочы ад сонца. Спадзяюся, гэта ніякім чынам не ўплывае на кампетэнтнасць аказваемых імі паслуг. Я кажу пра судзейства, сябры, здагадаліся вы, а Юшкевіч мячик панабівае, бо, напэўна, замена ў нас там адбываецца, што? А сапраўды замена, таму ёсць і магчымасць у яго паказаць свае здольнасці ў чеканцы мяча. 14 нумар поля пакінуў, які ж нумар у гульню уступіў. Пытанне добрае. Владзімир Котасаў поле пакінуў, а вось хто ў гульню уступіў, мне, я думаю, падкажа дыктар па стадыёне. У команды Друдь произошла замена. Вместо Котасова Владимира, номер 14, в игру вступил игрок под номером 32 Филипченко Евгений. Евген Филипченко гульню уступіў замест Владзіміра Котасава. У Филипченкі 32 нумар, калі раптам запыталі вы 2004 года народжання футболіст, то бок, разумееце, 21-гадовы ён прыгожа гуляе. Далідович, скрипнік, праходзіць. І што, на Далідовича, Владь, ну, опусти ты гэты мяч. Да, чарговы нереалізаваны шанец у нашай каманды. І да, ўжо на XG адзіначку нагулялі, я думаю, нашыя футбалісты. На гол нагулялі ўжо дакладна. Памятаем мы моманты Зайцева, і тут Далідович, і стрэл у папярэчыну быў у першым тайме. Тым не менш, все гэта пакуль гіпатэтычныя магчымасці, якія такімі засталіся. І што там пакажа
Галоўную, жоўтую? Ну не чырвоную ж. Чырвоную, Янушу! За что? Выходил. Пакуль праспаў бакавы, не спіць галоўны. Ну што, Януш папаўняе сваю статыстыку чырвоных картак у гэтым сезоне. Да ну что Могилев. А? Ну што, сябры, а я вам казаў, што магілёўскі суддзя на гульні магілёўскай каманды, ну где такое бачна? Не ведаю, нешта дзіўнае ў гэтай сітуацыі, але Януш поля мусіць пакінуць і ў 10 працягваем мы гэты матч. Не проста будзе нашим футболістам, не проста было дагэтуль, а зараз яшчэ трэба будзе за сябе і за таго выдаленага таварыша. Тым не менш, не губляем надзеі, яшчэ дзесятак хвілін ёсць у нашай каманды, каб сапсаваць свята бялынічам сёння, а свята сапраўды пакуль атрымліваецца і стадыён, і перамога над іменітым супернікам. І недалёкі, такі недакладны, але недалёкі ад створа брамы стрэл атрымаўся у футбалістаў Бялынічу. Ну што, Варанович. Да, я думаю, улічваючы меншасную, такую колькасную перавагу не перавагу, наадварот. Нашай каманды трэба, можа быць, трошку часам і спрашчаць гэтую гульню нашым футбалістам. Гардзейчык будзе за сябе і за Януша адпрацоўваць. Зайцаў. Трэба нешта экстраардынарнае. Адэлі. І што? Вельмі груба гуляю ў гэтай сітуацыі. Да, вельмі брыдка ад Александра Пласконнага, 20гадовага футбаліста з Бялынічаў, і права на стандарт у Александра Варановича і ва ўсёй нашай каманды. Ну што, стандарт гэта тая магчымасць, на якой колькасная перавага можа быць у меншай ступені адчуваецца, і можна падлавіць некую выдалую пазіцыю, свабодную зону і скіраваць мяч у браму, пакуль бездакорнага Яўгена Юшкевіча, а можа быць і закруціць адсюль. Чаму бы не, левую нашага абаронцы мы з вами добра ведаем. І Міраслаў Тамкович пад розыгрыш гэтага мяча падышоў. Чаму бы не, бачылі мы арыгінальнае. Эх, вышэй пайшоў мяч за браму пасля удара Варановича. Но сапраўды трэба было карыстацца гэтым восеньскім сонцам. Порыбашки домой! Дзіўна, што абсалютную лаяльнасць праяўляе міліцыя ў дачыненні да несвярозых заўзятараў на трыбунах. С трибунок пьяного человека. Ну, конечно, сколько можно слушать сегодня? Отгони его! Лыж залил и комментирует. А гэта што? Сябры, я ўжо трошку сапраўды губляю імпульс гэтай гульні, ператвараюся ў такого заўзятара, як і вы, але Іван Груша жоўтую на свой адрес атрымаў, усё цалкам заслужана, але неяк вельмі брыдка. Пачынаецца такая гульня ў нас на полі, тым не менш зычым здароўя нашым футбалістам і спадзяемся, што ўсё ж такі больш кадраў, больш штыкоў у сваіх шэрагах не давядзецца нам губляць. Баранаў, падкажыце Лёшу, што той пад прэсінгам спрабуюць разбіць гэты прэсінг нашыя футбалісты. Атрымліваецца гэта пакуль, ну, не вельмі, шчыра кажучы. Тым не менш трэба ўключацца. Скрипнік прэсінгуе. Гардзейчык губляе мяч, і удар ужо па нашай браме атрымалі футбалісты Крумкачоў, але, на шчасце для нас, размінуўся ён са створам брамы. Гардзейчык са Шчэрбіным. Давайте трошку ўжо больш вертыкальны футбол паказваць, заклікаю я хлопцаў. Не проста гэта, разумею я, але як ёсць. Ну што, Кірилл, давай. Крумкачы, перамагай, разганяй гэту атаку. Гардзейчык з Зайцевым, той пракідвае наперад на Тамковіча. Як файненька знаходзіць ён Глеба Скрипніка. Куды гэтая перадача? Ну, Скрипніка ўжо 15 разоў, напэўна, варта было памяняць. Не ведаю, іншародным для мяне элементам выглядае сёння Глеб. Разумею, што першы матч у яго ў складзе нашай каманды.
трэба яшчэ згуляцца. Трэба яшчэ згуляцца трошку з партнёрамі па камандзе, тым не менш добра, што гэта першы, а не вырашальны матч для нашай каманды. Цана памылкі сёння не такая, можа быць вялікая, але тым не менш ужо сёння хацелася б звесці хаця бал, а можа быць і некалькі адсюль з Бялынічаў Магілёўскай вобласці. Але пакуль лік на табло не на нашу карысць. Здаецца, Ясевіч з мячом быў. Тамковіч на Скрипніка. Не, на Зайцева, прабачце, сябры. Гардзейчык не памыляецца на Тамковіча. Міраслаў. Выдала. Бля, ну что это? А вось Далідович ужо недакладную перадачку над партнёра. І Друць 2-2. Кухцік раняе суперніка, гэта 19-й нумар. Александр Клішчанок, які пакуль выконвае абавязкі капітана. Ну як выконваю? Ён сама старту быў капітанам каманды. Это я ўжо трошку паплыў пад гэтым палкім сонцам. Ну што, Лыско. Цікавую, але абсалютна недакладную опцыю абірае аўтар пакуль адзінага гола. 87-я хвіліна у нас у матчы. Ёсць яшчэ троху часу у нашых футбалістаў, каб аднавіць статус-кво. Але для гэтага трэба мяч хаця б на палову суперніка перавесці, а гэта пакуль не атрымліваецца. Варановіч, ужо рыхтаваўся далёкім стрэлам, скіраваць мяч на палову суперніка, але вось памыляюцца нашы футбалісты і ледзь не губляюць мяч на свае палове. Ясевіч! Здавалася мне нешта арыгінальнае, задумаў ён, але вось дакладнасці гэтай перадачы дакладна не хапіла. Што, Кухцік з Гардзейчыкам. Ужо можа наперад ці трэба нашым нападнікам, а гэта парушэнне правілаў на Далідовічы, здаецца. Яшчэ адна жоўтая 32-му нумару, гэта Евген Філіпченка. Ну, да, не тая гульня, якую мы хацелі б з вамі назіраць. Вельмі груба гуляюць футбалісты Бялынічаў, але гуляюць як могуць, не могуць. Так, дык хоць гуляюць за кошт фола, саб'юць гэту атаку нашай каманды, і складана, да, падняцца нашаму футбалісту. Ён працягвае ляжаць на газоне. Гэта Владзіслаў Далідовіч. Не хацелася б у 9-на-11. Гэта не Далідовіч, гэта ж па буцах, здаецца. Не, Далідовіч все ж такі, здавалася, у Ясевіча такія ж. Буцалі, ладно, не будзем разбірацца ў колеры буцаў футбалістаў. Важней, хто у мяча зараз, а гэта, здаецца, Тамковіч нават, не Варановіч. Вельмі кепска бачу я. Варановіч застаўся страхаваць сваіх футбалістаў. І ўсе крумкачы туды ў штрафную накіроўваюцца. Толькі Тамковіч. Значыць, можа, Ясевіч, напэўна, далі мяча. Можа быць, вось адзначыць свой дэбют галевой перадачай. Не, ну выканаць горш гэты стандарт было складана, шчыра кажучы. Нешта такое хітрае, чаго не зразумеў ні я, ні нехта з партнёраў па камандзе. Выдаў зараз Александр Ясевіч. Ну, трэба выпраўляцца яму хвіліны, якія засталіся нам назіраць у гэтым матчы. Колькі ж іх засталося яшчэ, мне пакуль невядома, не бачу я рэзервовага з табло, тым не менш, мяркую, неўзабаве мы пабачым. Юшкевіч. Далёка, наперад. І што, Ясевіч не забірае гэты мяч. Атака саперніка нас з вами чакала, але добра, што ёсць Мікіта Кухцік, які шукае Владзіслава Далідовіча. І што, ці знойдзе ён яго? Вымушае памыліцца і выпусціць мяч за бакавую. Далідовіч на Варановіча, той вось сапраўды зараджаны максімальна, Саша. І што?
Леша, Лешенька Баранов, дайте, кто мяча ему стрелить. Не. Скрипник на Зайцева. Гордеевич грузить у штрафную. Да! Равняем, Лик! Да! Равняем Сергей Крумкачи. Заслуженно! У гэта. Сейчас объявят. 1-1 і робіцца лік. Цалкам заслужана ў гэтым матчы. Якую прыгажосць нямаленько знойдзецца свой лынько іншага нашага крумкачоўскага разліву. Серы, мы цябе моцна паважаем, але добра, што ёсць каму падмяніць цябе на гэты попрышчы і выканаць такую прыгажосць. Трэба цяпер акуратненька, вельмі пільна і вельмі шчыльна адгуляць у апошнія хвіліны. Захаваць, а можа быць, вырваць перамогу ў гэтым матчы. Ну што, Кухцік? Куды? Нікуды. Женечка, не памыляемся. Назад, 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 назад. Тут Щербін мусіць быць першым. І што? Кирилл, калі ласачка, давай разаўем гэты імпульс нашай каманды і, можа быць, даціснем суперніка. Бо сапраўды маральна ўжо падсела, мне здаецца, і фізічна, і Слач. Што, Ясевіч, на каго? На Скрипніка, трошку расточку, сантыметраў не хапае яму, каб з гэтым мячом сустрэцца. Зайцаў! Забірае гэты мяч. І ледзь не залятае мячу. Пасля такой, можа быць, не самая ўдалая, але падачы суперніка. І ёсць шанец у Крумкачоў вырваць перамогу ў гэтым матчы. Ну что, Саша Воронович, давай яшчэ, Тамкович, дай, Вороновичу, подказываю я. Ну что, кто с подборой, что, в парушэнні правіла фіксуе арбітр у гэтай сітуацыі, напэўна, гэта ўсё, што мы побачым у гэтым матчы. Не ведаю, як і вы, сябры, прапусціў я рэзервовага з шыльдзікам. А дыктар таксама, мучыць, прапусціў і не падказаў нам з вамі, колькі часу назіраць нам яшчэ за гэтым матчам. Нават бакавы рэфер не ведае, колькі часу было дададзена, тым не менш. Парушэнне правілу. І што, чуем мы, сябры, фінальны свісток у гэтым матчы. Крумкачы здабываюць такія непростыя, але першыя балы, ну дакладней, 1 бал у сваю скарбонку. Ну што, не проста складаўся гэты матч, толькі на апошніх хвілінах у меншасці атрымаўся